29 верасня пачаў адлік юбілейны міжнародны форум тэатральнага мастацтва «Тэарт». Першы спектакль форума «Донка. Пасланне Чэхаву» кампаніі «Фінцы-Паска», Лугана, Швейцарыя. Гэтая пастаноўка была зроблена да 150-годдзя са дня нараджэння Антона Паўлавіча Чэхава па ўласнаму сцэнарыю знакамітага рэжысёра, харэографа і клоуна Даніэля Фінцы-Паска. Акрабаты, гімнасты, жанглёры, музычныя эксцэнтрыкі з'яўляюцца акцёрамі пастаноўкі. Непасрэднага сюжэту няма. Гэта спектакль-фантазія на тэму класіка рускай літаратуры. Біяграфія Чэхава пераплятаецца з выдуманым светам яго персанажаў, рэальнасць з прыдумкамі. У спектаклі можна пазнаць герояў са шматлікіх чэхаўскіх расказаў і п'ес. Донка – гэта вуда са званочкам, які становіцца чуваць пры спрацоўванні прынады. Героі сістэматычна намагаюцца злавіць рыбу, але ў іх не атрымоўваецца. І не дзіва, таму што рыба сімвалізуе свавольнае натхненне, якое і сам Чэхаў, і некаторыя з ягоных персанажаў знаходзілі на рыбалцы. Крохкая, а часам манументальная прыгажосць. Гэты спектакль адносіцца да візуальнага тэатра, галоўнымі для якога з'яўляюцца вобразы, асацыятыўныя сувязі, а не разгортванне сюжэту. Свет гэтага спектакля – свет вытанчана-паветраных зданняў, чулівых успамінаў і светлага суму. Галоўнае ў ім – бесперапынны пошук натхнення. Вядома, мой сапраўдны свет цырк, а не тэатр, так што для мяне было вялікім выпрабаваннем адважыцца на гэты праект, разумеючы, што яго мэта не стварыць відовішчнае шоу, а распавесці пра некага іншага, пра Чэхава. Заданне і пачуццё праекта расказаць гісторыю, закрануць сэрцу людзей, а не паказаць відовішча. Вось што апынулася найвялікшай цяжкасцю для мяне. У гэтай пастаноўцы не згадваецца драматычная творчасць Чэхава. Даніэль вырашыў расказаць пра тое, якім Чэхаў быў, таму ён шмат працаваў з дзённікамі Чэхава і менш увагі надаў яго творам. І мы выявілі шмат цікавага, напрыклад, Чэхаў вельмі любіў жартаваць, а яшчэ ён быў рыбаком. Гэты факт з біяграфіі пісьменніка неаднойчы згадваецца ў пастаноўцы. Нават сама назва спектакля «Донка» кажа пра гэта. Як жа завецца гэтая маленькая штучка? Вы павінны ведаць яе назву нашмат лепш, чым я. Яна яшчэ выдае такі гук «дзінь-дзінь-дзінь». Мы паказалі гэты спектакль у зусім розных тэатрах і перад розным гледачом. Прыкладам, мы шмат падарожнічалі па Паўднёвай Амерыцы, і публіка там вельмі гарачая. Варта асабліва падкрэсліць, што нават калі вы не знаўца творчасці Чэхава, пастаноўка павінна быць вам даспадобы. Яна зразумелая. Вы зможаце штосьці ўспрыняць і адчуць. Калі вы эксперт па біяграфіі і творах Чэхава, то вы зможаце заўважыць такія нюансы, якія застануцца ўтоеныя ад іншых гледачоў. Прыкладам ёсць «Тры сястры». Сваёй пастаноўкай Даніэль хацеў уразіць як мага большую колькасць гледачоў. Для нас было вельмі дзіўна, што ў Расіі падчас прадстаўлення не раздаецца ні гуку з глядзельнай залы. Але пад канец спектакля на цябе абвальваецца шквал апладысментаў. Гэта так па-італьянску.